Год таму адбыліся прэзідэнцкія выбары ў Польшчы, на якіх перамог Караль Наўроцкі. У гэтым выпуску мы ўзгадваем, якая сітуацыя ў польскай палітыцы была тады, што мы тады прагназавалі і як усё змянілася, а таксама паабмяркоўваем і, маё любімае, папрагназуем, што будзе далей з польскай палітыкай перад выбарамі ў Сейме і як паўплываюць выбары прэзідэнта Караля Наўроцкага на гэтыя будучыя выбары. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы за мізом Максіма Кірыл, і мы абмяркоўваем год пасля прэзідэнцкіх выбараў. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод зроблена 10 дае зніжку 10%. Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам зроблена сырок у падарунак. Кірыл, давай спачатку нагадаем, панастальгіруем крыху, што было год таму. Сябры, прывітання. Так, ведаеце, у мяне вось апошнія некалькі тыдняў, калі казаць так нармальна, увесь травень, усе соцсеткі, які ў мяне ёсць, увесь час штодзённа амаль што нагадвалі мне пра нейкія падзеі, звязаныя з мінулым годам. Ось, конечно ж, травень у мінулым годзе быў поўнасцю прысвечаны прэзідэнцкім выбарам. 18 траўня адбыўся першы тур, і 1 чэрвеня адбыўся тур другі. Ось, мы ж, конечно, з Максом такія зайчыкі-коцікі адпахалі, скажем так, вось ад званка до званка. Ось, гэта быў для нас вельмі інтэнсіўны месяц. Мы праводзілі 6, наколькі я памятаю, так, 6 стрымоў з вамі, нашыя даражэнькія, вось, і нават пры тысячнай аднамаментнай аўдыторыі 1 чэрвеня ўвечары урачыста на ўсю краіну абвяшчалі вынікі выбараў новага прэзідэнта Рэчы Паспалітай. І мы абвесілі не таго, шчыра кажучы. І гэта, не, вось я тут вярну сабе гонар, вось я дакладна памятаю, што я у той вечар некалькі разоў паўтарыў, што я нікога не збіраюся віншаваць, бо гэтыя вынікі выглядаюць для мяне вельмі падазрона. Ну, але ўсё ж такі, першыя экзіт-полы паказалі перамогу Рафала Часкоўскага. Чаму, давай нагадаем, агулам так адбылося, што вось 2 гадзіны прэзідэнтам быў Часкоўскі, потым, калі з'явіліся абноўленыя дадзеныя, ўжо ўсё, было зразумела, што Караль Наўроцкі. Так, праўда, экзіт-полы паказалі, што Рафал Часкоўскі на некалькі дзесятых адсотка аперажае Караля Наўроцкага ў выніку. Ось, Рафал Часкоўскі нават, скажем, не вытрымаў ціску, вось, і, можна сказаць, абвесціў сябе прэзідэнтам. І са сцэны падзякаваў усім, хто за яго галасаваў. Гэта, конечно, смех скрозь слёзы, вось, я разумею, што гэта псіхіка людзей цяжкая, вельмі доўгая, дарэчы, была ж кампанія, так. Вось, кожны можа не вытрымаць, таму у мяне асабіста вось менавіта па гэтым пункце ніякіх прэтэнзій няма. Вось, і я шчыра з такім політаваннем, вось, кажуць па-польску, глядзеў пасля на вось гэтыя язвіцельныя такія вось насмешкі розных журналістаў з правага боку, так. Вось. Але фактычна так, увечары было вось, гэта некалькі дзесяткаў адсоткаў перавагі для Рафала Часкоўскага. Я вельмі добра выразна памятаю той момант, калі мы ўжо з Максам разышліся, я ўжо ехаў дадому, вось, і ў нейкі момант прилятае паведамленне ў тэлефоне, апублікаваны так званы late poll. І там было вось ужо 1,5% перавагі для Наўроцкага, і я памятаю, што ў Твіттере людзі пісалі мне, як так, гэта ж немагчыма, яшчэ павінны падлічыць галасы. Ось, і я ўжо проста сядзеў і ўсіх супакойваў, што прывыкайся да гэтага імя і прозвішча Наўроцкі. Караль Наўроцкі, новы прэзідэнт Рэспублікі Польшча. Так усё ж такі, чаму так здарылася? Чаму так здарылася? Здарылася так таму, што ўсё ж такі правыя палітыкі у Польшчы, і не толькі ў Польшчы, дарэчы, але ў Польшчы гэта проста тая
дзяўка, вось, а кажуць, дзе я вось магу экспертна нешта абмяркоўваць. Вось, у Польшчы ўсё ж такі права палітыкі традыцыйна недашацаванае. Вось, асабліва, калі гаворка пра палітыкаў права і справядлівасці, да і не толькі права і справядлівасці. Вось, таму, асабліва базуючы на досведзе папярэдніх гадоў, вось, было зразумела, што каб абвесціць ужо па экзіт-полах Часкоўскага прэзідэнтам, гэты адрыў павінен быў складаць, ну, 1,5% мінімум, а найлепш 2. Вось, 0,6, наколькі я помню, гэта было занадта мала. Мгм. Окей, і давай таксама ўзгадаем першыя рэакцыі. Вось літаральна раніца, усе ўжо ведаюць афіцыйныя вынікі, яны аб'яўленыя, што адбываецца, як рэагуе ліберальная аўдыторыя, як рэагуе ўрад на чале з Дональдам Тускам, бо казалі, што ён ужо, калі пабачыў вынікі экзіт-пола, ён ужо сам зразумеў, што мы прайгралі. Так. Па Дональду Туску было зразумела, што ён ведаў, што гэта не перамога. Вось. І калі Рафал Часкоўскі вось прамаўляў з гэтай прамовай прэзідэнцкай, двухгадзіннай, скажам так, то па шматлікіх людзях сярод яго было бачна па тварах, што яны разумелі. Яны ўсё ведалі ўжо, проста вось, што зараз падлічаць і ўсё ж такі адаб'ецца ў другі бок. Вось. Што датычыцца грамадства, то гэта быў цікавы вечар для шматлікіх людзей. Вось, сапраўды, я памятаю выступ аднаго стандапера польскага, так, які вось апісаў гэта так, што людзі збіраліся, глядзелі выбарчы вечар проста вось у барах, у клубах там і гэтак далей. І што вось гэтыя так званыя левакі вось ішлі спаць з нейкімі там летуценнямі, з вясёлкавымі аднарогамі, ружовымі понямі. Вось, і гэта такія левацкія сны, вось, скажам так. І рэзка іх абудзіў вось такі лешч ад Карля Наўроцкага. Так, вось. І для шмат каго з людзей, канечне ж, гэта была такая констэрнацыя, вось такі шок. Шок, дазволю сабе пацытаваць Анджэя Дуду. Шок, недовіжанне, якасць рэштка надзеі. Вось. І пагадзіцца было камусьці дакладна цяжка, але з іншага боку, вось гэтая палова, ўсё ж такі гэта палова і палова, так. Вось тая палова грамадства, якая залічвае сябе да лагераў кансерватыўнага, то для іх гэта была проста эйфарыя. Вось, бо яны стрымалі вось гэты левы наступ, скажем так, якога яны ўсе баяліся. Вось, і маюць гарантыю, што цягам 5 гадоў вось, нішто ў гэтай краіне ў левы бок дакладна не зменіцца. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELC у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELC можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні ва ўніверсітэт і на працы. Код «Зроблена 10» дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Сыркі пан-сэрык смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Вось. А калі гаворка пра палітыкаў, ну, тут, дарэчы, таксама, вось, ліберальны бок увесь паграз проста у апатыі, вось, прынамсі на суткі, як мінімум. Вось, бок кансерватыўны лічыў, святкаваў, фетаваў, вось, сваю заслужаную, дарэчы, абсалютна перамогу. Слухай, там яшчэ была важная штука, што адна справа рэакцыі, але трэба было нешта рабіць. У першую чаргу ўраду і Дональду Туску як прэм'еру. Яго была праграмная прамова, і у якой ён нешта абяцаў, яны там нават нешта рабілі. Давай узгадаем пра гэта. Так, тут вось гэта трэба ўзгадаць, бо людзі забыліся ўжо, здаецца, пра гэтую прамову, і я думаю, і сам Дональд Туск уже забыўся пра гэтую прамову. Вось, увечары 2 чэрвеня па тэлебачанні з тэлезваротам, бо у прэм'ер-міністра таксама ёсць права вось на гэтыя звароты да грамадзян, выступіў Дональд Туск. Вось, гэта быў такі дэмэдж-кантроль, вось, скажем так, сітуацыйны на той момант. Калі вельмі коротка, ў 2 словах, даслоўна, вось, гэтая прамова павінна была неяк з'яднаць
падтрымаць надуху вось электарат менавіта вось гэты цэнтрова-ліберальны, вось, і даць нейкую надзею. Вось. І надзея гучала з вуснаў Дональда Туска, як што мы вось зараз возьмемся вельмі актыўна, не адпусцім і будзем вельмі актыўна, яшчэ актыўней, чым раней працаваць ось для вас, нашыя даражэнькія. Ось. І ну па шчырасці тут я вось крыху пакрытыкую Дональда Туска. Мінуў год ад гэтай прамовы, і для мяне асабіста сэнс гэтай прамовы нагадвае знакамітую праграму «100 канкрэтаў на першыя 100 дзён улады». Вось. Усё ж такі у Дональда Туска з'явілася вось у апошнія гады вось гэтая рыса даваць нейкія гучныя абяцанні, за якія пасля яго можна вельмі лёгка разлічыць, бо вельмі лёгка злавіць чалавека за слова. Вось. Слухай, там же яшчэ была рэканструкцыя ўраду. Была рэканструкцыя ўраду пазней, так, і дарэчы, і цяпер ходзіць таксама чуткі пра чарговую рэканструкцыю Будзе ўрада. яшчэ адна. Яшчэ адна. Так, ну, дарэчы, у Польшчы гэта такая нармальная традыцыя, дарэчы, вось, рабіць, што ператрахіваць. Вось, ператрахіваць ўрад раз на, там, скажем так, год-два. Ось, і пазбаўляцца нейкіх там міністраў, там, ці віцэ-міністраў. Вось, але, ну, гэта такія больш касметычныя звычайныя справы. Наконт чаго мы можам быць упэўненыя, што чалавек, які займае пасаду прэм'ер-міністра Рэчы Паспалітай, дакладна застанецца на сваёй пасадзе. Вось. Гэта дакладна. Гэта Слухай, давай крыху забудзем пра ўрад так наўпрост і паразмаўляем пра партыі, бо пасля выбараў здавалася, што ўсё. Зараз паляціць падтрымка ПІСа, зразумела, зараз яны там набяруць мільярды адсоткаў, магчыма, канфедэрацыя праз тое, што казалі, што Караль Наўроцкі блізкі таксама канфедэрацыі. Усе чакалі вось гэтага уздыму правых сіл. Ці гэта спраўдзілася? Калі паглядзець на першыя вось гэты момант, такую фатаграфію моманту пасля прэзідэнцкіх выбараў, то было сапраўды цікава, ну, бо, слухай, уся логіка, і, дарэчы, я рабіў такую рэтраспектыву, вось, і глядзеў, што пісалі розныя палітолагі, розныя палітаналітыкі з розных бакоў палітычнай сцэны Польшчы год таму. Вось. Я не знайшоў нікога, хто мог бы апісаць тое, што адбылося цягам гэтага года. Вось. І тут я вось чарговы раз проста кажу, што менавіта таму я вельмі не люблю вось гэта прагнозы. Вось. Прагнозы гэта да астролагаў. Вось. Так. Вось. Слухай, ну з іншага боку, гэта таксама нейкая фіксацыя стану, ведаеш? Так, гэта фіксацыя стану, але сказаць, што будзе, ось, тут, ну, дакладна немагчыма, бо вельмі шмат невядомых. Ось, вельмі шмат невядомых, вельмі шмат эмоцый, а палітыкі вельмі часта кіруюцца эмоцыямі, мы ж гэта ведаем, бо ўсе мы людзі. Таму тое, як падзеі разгортваюцца, не заўсёды паддаецца нейкай увогуле логіцы. Вось. Карацей, вяртаючыся да нашых баранаў. На той момант, конечно ж, усё выглядала так, што перамог малады, энергічны, правы, значна больш правы, аніжэлі Анджэй Дуда, палітык, прэзідэнт-нацыяналіст, так, Караль Наўроцкі. Вось, ён аб'яднаў пад сваім крылом, скажем так, вось, увесь гэты правы электарат, ад, скажем так, цэнтровага, так, нават ад цэнтровых моцна людзей, якія проста незадаволены, напрыклад, Дональдам Тускам і не любяць Дональда Туска, вось, і пайшлі ўсё ж такі галасаваць, то для іх натуральным выбарам быў Караль Наўроцкі, так? Вось, па ультраправых людзей, вось, сапраўды, здабыў, ну, будзем шчырымі, у яго сапраўды найвялікшы электаральны мандат на дадзены момант. Але проста нагадаю, што ў Рафала Часкоўскага ўсяго на пару соцен меншы. Вось. То бок, проста я заўсёды нагадваю, што польскае грамадства падзеленае роўна, вось, 50-50, так? Вось, і на той момант, як бы ты не спрабаваў аналізаваць, ось, што б ты не спрабаваў рабіць, яно ўсё указвала на тое, што права і справядлівасць на кані. Вось, што яны, як кажуць па-польску, злапалі пана Бога за ногі,
Вось і хутка вярнуўся да ўлады з яшчэ мацнейшым, скажем так, імпульсам, аніжэлі гэта было ў 15 годзе. Вось. Што могуць быць нават перадтэрміновыя парламенцкія выбары, пра гэта ўсё-такі шмат было размоваў, дарэчы, і мы таксама шмат пра гэта размаўлялі. Вось. Але наступныя падзеі наступных месяцаў паказалі, што адбылася нейкая магія, фантасмагорыя. Вось. Гэтага сапраўды ніхто не мог спадзявацца. Бо ніхто не мог спадзявацца, што амаль што год пасля прэзідэнцкіх выбараў «Права і справядлівасць» замест мець 50% галасоў, дарэчы, яны, здаецца, шмат хто з них, асабліва Ярослав Качынскі, паверылі, што ў іх 50% галасоў. Вось. Так, там же былі такія настроі, што яны ўжо дзялілі то бок крэслы ў Так, яны будучым ўжо даслоўна дзялілі, грызліся паміж сабой, хто будзе прэм'ерам, хто будзе віцэ-прэм'ерам, ну і гэтак далей, і гэтак далей. Вось. Ярослав Качынскі дагэтуль, мне здаецца, і дагэтуль мне здаецца, што ён верыць вось у тое, што ў іх 50%. І хто б мог падумаць, што праз год гэтых адсоткаў будзе 20 кавалачка, удвая менш. Вось, дарэчы, тут я хочу таксама пазначыць, што я вось манітору тыя апытанні грамадскай думкі, даследаванні, якія выходзяць рэгулярна. Вось, і памятаю, што там у адным з іх нават было там з месяц таму 18%. Вось, я ўсё ж такі таксама хочу астудзіць, вось, што, на маю думку, ўсё ж такі рэальная падтрымка права і справядлівасці гэта прыкладна 23 до 27%. Вось. Бо ёсць людзі, якія проста ў дадзены момант крыху расчараваныя момантам, бо гэта сярэдзіна кадэнцыі, у якой права і справядлівасць знаходзяць свае апазіцыі, і яны нават проста не адказваюць на пытанні анкетараў, вось, і не трапляюць проста ў гэтую статыстыку, напрыклад. Права і справядлівасць заўсёды крыху недашацаваная. Вось. Таму вось прыкладна так яно выглядае. А што з астатнімі? Давай, можа, так хуценька пройдземся. Славомір Да, Менцев. я нешта сканцэнтраваўся толькі на праве і справядлівасці. Так, калі вось параўнаць тое, што адбывалася, паглядзець на тое, што адбывалася, напрыклад, з меншымі партыямі, якія знаходзяцца ў Сейме перадусім, з вынікамі прэзідэнцкіх выбараў, то там, вось тут, дарэчы, прыкладна спрацаваў той аналіз, які быў на той момант. Вось. Калі так праехацца вось па чарзе па ўсіх вельмі хутка, то новыя і левыя прыкладна утрымалі свой статус-кво. Вось, у них як было там ад 6 до 7%, прыкладна так увесь час і застаецца. Так. Партыя разам ось крыху падцягнула свой вынік, бо ўсё ж такі таксама Адрыян Занберг перакрочыў, так, вынік Магдалены Бейат. У яго быў значна лепшы ўсё ж такі вынік на той момант. Ось. І партыя разам на дадзены момант таксама хістаецца у наваколлі вось гэтых, ўсё-такі пад парогам. Ось. Сярэдняя лічба даследаванняў гэта каля 4 з кавалачкам адсоткаў. Ось. Але у партыі разам ёсць таксама пэўныя мабілізацыйныя запасы. Ось, бо я нагадаю нашым гледачам, вось тое, што я казаў год таму, Адрыян Занберг лінівы чалавек. Ось. Так пра яго кажуць абсалютна ўсе, хто з ім супрацоўнічаў у палітычным сэнсе. Ось, і калі, скажем так, адбываецца вось гэты перыяд паміж выбарамі, то ён уваходзіць у такі рэжым спячкі. Вось. Канечне ж, канфедэрацыя, яна трымаецца, і я памятаю, што Славомір Менцев зрабіў прыкладна на 3% больш па выніках першага тура выбараў, аніжэлі яму давалі ўсе абсалютна даследаванні у сярэднім, калі падлічыць. Вось. І ён зрабіў неверагодна добры вынік, бо таксама вось нагадаю, якія фінты былі за Славомірам Менцевам падчас кампаніі ў мінулым годзе, так, ось, калі ён проста ледзь не быў ужо на другім месцы. Ось, пасля ён уключыў пратакол 12%, вось, пачаў казаць зашмат лішняга, вось, і гэта таксама крыху пацягнула яго ўніз. Але ўсё ж такі ён адрабіў, вось, нагнаў гэтыя страты. Ну, і, канечне ж, трэба распавесці пра
Чалавека, які ўжо, скажам так, можна сказаць, знік вось з польскай палітыкі, гэта Шымон Галоўня, які вынік якога склаў 4,9%, то бок менш, чым піва. Вось і тут усё, скажам так, пацвердзілася. Вось ягоная палітычная кар'ера паволі загасала пасля гэтых выбараў. Шансаў адбудаваць нейкую падтрымку, нейкую папулярнасць яго ўжо проста не было. Ось, ну і ў дадзены момант, дарэчы, ўсё больш кажуць пра тое, што ну ён проста сыдзе. Ось ён дабудзе сваю кадэнцыю ў Сейме у якасці віцэ-маршала ўсё ж такі, бо ён займае пасаду віцэ-маршала. Ось і сыдзе назад у шоу-бізнес. Вось у шоу-бізнес, у публіцыстыку. Ён ўсё ж такі вельмі добры публіцыст. Вось ён умее пісаць. Ось таму я думаю, што так яго вось чакае такая спакойная кар'ера публіцыста, магчыма, ізноўку нейкага шоумена, ось як Мгм. ён гэта рабіў раней. Ну і апошні у нашым вось гэтым спісе гэта быў Жэгаш Браўн. Вось і гэта тая бомба, якая разарвалася вось у першым туры выбараў. Жэгаш Браўн забіў неверагодна добры вынік. 1,2 мільёна галасоў палякаў. Вось і гэтыя людзі жывуць сярод нас, што то самае цікавае. Мы з імі сустракаемся на вуліцах, у крамах і гэтак далей. Вось Жэгаш Браўн гэта адзін, я б сказаў, што гэта адзін з двух найбольш выйграных з гэтых выбараў. Вось першы, вядома, Караль Наўродскі, на другім месцы па профітах і бенефітах Жэгаш Браўн. І гэта той чалавек, які будзе яшчэ ствараць, раздаваць карты. Вось, скажем так, скарыстаемся лексікай Дональда Трампа. Ён будзе раздаваць карты на палітычным стале Польшчы цягам найбліжэйшых 2 гадоў дакладна. Раз ты ўзгадаў Трампа, давай вернемся да Караля Наўродскага. Якія былі вось першыя ўражанні, рэйтынгі яго прэзідэнтуры? Таксама ўзгадаем давай пра Трампа, бо паездка, палёт у Вашынгтон была таксама вельмі важнай, за ёй усе сачылі. Што там адбывалася? Караль Наўродскі аказаўся папулярным палітыкам. Вось, я прааналізаваў перад гэтым нашым выпускам тое, які быў Анджэй Дуда 11 гадоў таму. Цікава было параўнаць. Бо два маладыя палітыкі права і справядлівасці, так, з розніцай у 11 гадоў становяцца новымі прэзідэнтамі Польшчы. Канечне ж, гэта параўнанне не зусім 100% карэктнае, бо розныя гістарычныя моманты, розныя там іншыя падзеі вакол. Вось, але ўсё ж такі Караль Наўродскі папулярнейшы, аніжэлі Анджэй Дуда. Вось. Гэта проста вось пацвярджае, мы ж трубілі проста ўвесь час у нашым падкасці, што нарадзілася новая зорка. Вось. Новая зорка, вельмі яркая, яскравая зорка на палітычным небасхіле Польшчы. Вось, і гэта той чалавек, які дакладна ўвесь час змагаецца за тое, каб стацца абсалютнейшым новым лідарам на правым баку палітычнай сцэны. Вось. Калі ўжо, скажем так, ты любіш прагнозы, то я люблю хваліцца прагнозамі. Вось. Я казаў, што так будзе. Вось. Это адна з маіх любімых рубрик, а я казаў. Так, усё пацвярджаецца. Караль Наўродскі моцна трымаецца на сваім месцы, нават нягледзячы на тое, што там здараюцца моманты, дзе крыху хістаецца ягоная падтрымка, пра што мы таксама рабілі выпускі. Вось, усё ж такі ён застаецца найпапулярнейшым палітыкам у Польшчы. Вось, гэта пацвярджаецца усімі даследаваннямі. Вось, пры гэтым ён неверагодна моцна палярызуючы палітык. Вось, яно не дзіўна, бо ў яго погляды нашмат больш правыя, і я не скажу, што радыкальныя, вось, але ўсё ж такі нашмат больш палярызуючыя, аніжэлі былі у Анджэя Дуды. У нас усё ж такі прэзідэнт-нацыяналіст. Вось, ён гэтага не хавае, і ён гэтым нават актыўна карыстаецца у тым, што робіць. Калі вярнуцца да Дональда Трампа, дарэчы, Караль Наўродскі ўвесь час, скажем так, карыстаецца
амерыканскімі іміджамі вось у сваёй прэзідэнтуры. Вось усе гэтыя ягоныя скураныя куртачкі, ось кепачкі, джинсы пацёртыя, гэта ўсё ж такі ўсё вобразы менавіта вось такія тыпова маскулінна-амерыканскія. Ось і тут бачна, што проста ў ягонай камандзе ось шмат людзей, якія звязаныя з ЗША, ось Павел Шефернакер, дарэчы, таксама ось і гэтак далей. Не тое, што яны амерыканцы, але ў сэнсе, што яны і вучыліся, праходзілі розныя стажыроўкі і гэтак далей, і шмат маюць кантактаў таксама ў амерыканскай адміністрацыі. Вось і Кароль Наўроцкі гэтым вось актыўна карыстаецца, і гэта імпануе таксама ягонаму электарату дакладна. А калі гаворка пра адносіны з ЗША, ну, па-першае, ўсё ж такі трэба падкрэсліць зноўку, што я быў прыемна здзіўлены пасля выбараў, калі пачуў, як Кароль Наўроцкі размаўляе па-ангельску. Вось пасля першых гадоў прэзідэнтуры Анджэя Дуды, ось, дзе ўсё было, прабачце, вельмі дрэнна, ось, тут ўсё ж такі падрыхтавалі. Ось спадар прэзідэнта ў гэтым сэнсе быў падрыхтаваны і даволі добра сябе адчувае ў размовах з тым жа Дональдом Трампам. А Дональд Трамп дакладна імпануе. Ось, не імпануе, ось, ён любіць проста. Ось, яму сімпатычны Кароль Наўроцкі. Бо, па-першае, яны ўсё ж такі вельмі блізкія па сваіх палітычных поглядах. Ось, што тут хаваць. Па-другое, у нейкім сэнсе гэта вельмі дрэнна будзе гучаць, ось, але у нейкім сэнсе вельмі аддалённа Кароль Наўроцкі з'яўляецца пратэжэ Дональда Трампа. Бо Дональд Трамп адкрыта падтрымаў Кароля Наўроцкага перад прэзідэнцкімі выбарамі і шмат разоў узгадваў гэта ўжо вось цягам гэтага года пасля Нават прэзідэнцкіх нядаўна. выбараў. Нават нядаўна. Ён увесь час гэта ўзгадвае. Ось, Кароль Наўроцкі са свайго боку ось карыстаўся таксама гэтай падтрымкай вельмі ахвоча. Можна ўсё згадаць за 2 тыдні перад выбарамі, як ён злятаў, будучы кандыдатам у ЗША, і зрабіў тую знакамітую фотачку у авальным кабінеце. Вось злыя языкі, канешне, тады спрачаліся, колькі яму давялося заплаціць Дональду Трампу за гэтае фота. Вось, але ну ўсё ж такі я абсалютна перакананы, што тут канешне такіх рэчаў не было, гэта былі проста добрыя кантакты. Слухай, ну а калі тут вось так коротка падводзіць гэты вынік пра Трампа, ці правільна я адчуваю, што гэта ўсё ж такі ідзе на карысць Польшчы? Бо літаральна нядаўна Трамп са спасылкай на вось іх сяброўства з Наўроцкім сказаў, што окей, вот вам 5000 салдат. Яны едуць у Польшчу. Так, гэта, дарэчы, вельмі добры прыклад, ось, які ты прывёў. Я заўсёды паўтараў, што стасункі са Злучанымі Штатамі Амерыкі гэта база, грунт і падстава сістэмы бяспекі польскай дзяржавы. Ось, так яно і застаецца дагэтуль. Ось, канешне, трэба развіваць бяспеку рэгіянальную у Еўропе, але ўсё ж такі ЗША гэта наймагутнейшая дзяржава, якая валодае найлепшай на дадзены момант зброяй у свеце. І так, стасункі са Злучанымі Штатамі Амерыкі трэба холіць і лелеяць. Ось, а наколькі гэта магчыма? Нават з такім прэзідэнтам, як Дональд Трамп. Я разумею, што гэта цяжка, што гэта складана, но што часам трэба перакрочыць перад сваё ўласнае эга, ось, але трэба гэта рабіць. І вось на гэтым прыкладзе, калі ідуць сур'ёзныя размовы пра тое, наколькі стабільнае НАТО, так, пры гэтым сам Дональд Трамп робіць усё магчымае, каб гэтае НАТО дэстабілізаваць. Ось, увесь час ідуць размовы пра скарачэнне прысутнасці амерыканскіх войскаў у Еўропе. Так, нават былі ўжо чуткі, што будзе скарачэнне прысутнасці амерыканцаў у Польшчы, ось, 4000. Нібыта, там, дарэчы, дагэтуль незразумела, як гэта Там будзе не тое, каб выглядаць. чуткі, яны ўсё ж такі не даехалі ў Польшчу. Не даехалі, бо гэта ратацыйная прысутнасць, так, але ўсё ж такі ніхто дагэтуль дакладна не ведае, колькі яно па выніку будзе 1000. 11 ці 15. Бо вось ёсць 4000, якія, як у гульні ў тыя напёрсткі. Ведаеш, вось яны так перасоўваюцца туды-сюды, і такі, вось, як казала моя бабуля, шахер-махер. Ось, і ў выніку ты нічога не разумееш і нічога не ведаеш. Ось, але дакладна будзе больш, як мінімум на 1000. Гэта ўжо дакладна добра. Ось. І тут, вось, дарэчы, я пашукаў у шматлікіх крыніцах, ось, якія там ёсць. Гэта ўсё інсайты, зразумела, бо ніхто не, скажу так, ніхто свечку не трымаў там. Вось. Урад
урад намагаўся датэлефанавацца, дагрукацца да дзвярэй Белага дома, да міністэрства вайны Злучаных Штатаў Амерыкі. Вось тое самае рабіла і адміністрацыя прэзідэнта Навроцкага. Пры гэтым ёсць інфармацыя пра тое, што авальны кабінет не паднімаў трубку. Ось. І што зрабіў Караль Наўроцкі? І гэта пацвярджаюцца рознымі крыніцамі. Ён пачаў бамбардаваць в Дукасе Дональда Трампа смс-камі. Ось. Ён пісаў яму проста смс-кі, нагадваючы пра тое, хто ён, ось, хто гэта піша. Ось, Король з той страны. так, ось. І нагадваючы ўвесь час Дональду Трампу пра іхнія размовы, ось, цягам гэтага года падчас розных там мерапрыемстваў ці сустрэчаў. Ось, і трэба прызнаць, што відавочна у Караля Наўроцкага, атрымалася. Спрацавала. Працавала. І ў гэтым ягоная вялікая заслуга. І гэта крута. Ось. І тут, дарэчы, Дональд Туск таксама пацвердзіў. Ён падзякаваў, калі Дональд Трамп напісаў вось гэты свой твіт, што 5000 дадаткова будзе ў Польшчы. Ось, то Дональд Туск на тых месцах адразу амаль што напісаў твіт, дзе падзякаваў усім, і ў тым вось там на першым, здаецца, месяцы, на другім быў таксама спадар прэзідэнт Караль Наўроцкі. Гэта добра. Адзінае, што вось тут камень у агарод каманды спадара прэзідэнта, ёсць такі чалавек Збігнеў Богуцкі. Гэта шэф канцылярыі прэзідэнта Наўроцкага. Ось, і ён у інтэрв'ю здаецца, у тэлеканале Рэпубліка, ось, размаўляючы вось пра гэты працэс, як палякі, як польская дзяржава дамагалася, вось, каб не страціць гэтых амерыканцаў са сваёй тэрыторыі, ён дазволіў сабе сказаць такое, што ўрад перашкаджаў у гэтым працэсе. І вось тут проста так рабіць нельга. Усё ж такі звонку мы павінны выглядаць сур'ёзна. Вось, а не як дзетачкі ў пясочніцы, якія вось прабачце, калі ласка, какашкамі кідаюцца. Ось, не трэба так рабіць. Падаецца, у сучаснай палітыцы ўжо так не працуе. Але сучасная палітыка, яна ўжо бачыла, здаецца, ўсё. Яна абсалютна перайшла ў катэгорыю менавіта эмоцый, а не рытарычных размоваў. Вось, і хто запіша лепшы тик-ток. Ось, таму, скажем так, мяне такія фразы ўжо не здзіўляюць, я лічу іх дрэннымі, але, ну, што зробіш? Маємо, що маємо. Ось, апошнюю яшчэ рэмарачку за сабе дазволю наконт прысутнасці амерыканцаў у Польшчы. Я чуў ад некаторых палітолагаў, дарэчы, прафесор Антоні Дудак, сказаў, што увогуле не важна, колькі у нас гэтых амерыканцаў. Галоўнае, што яны ёсць. Ось, нават калі было б скарачэнне, то там ці гэта будзе 10 000 ці 5 000 амерыканцаў у Польшчы. І так ці інакш, гэтай колькасці мала, каб дапамагчы ў абароне, так? Бо амерыканцы гэта проста вось як такі, ён іх нават назваў закладнікамі. Я ўсё ж такі лічу, што ім больш, тым лепш. Ось, гэта, па-першае, так, гэта даволі дорага каштуе, бо мы, як Польшча, плацім за утрыманне амерыканскіх войскаў на нашай тэрыторыі. Ось, але ўсё ж такі павелічэнне колькасці, гэта выразны сігнал таксама і для таварыша Пу, вось, які сядзіць у Крамлі, вось, што лепш сюды не савацца. Вось, што тут вось ёсць амерыканская база, ну, гэта не толькі пастаянная база, вось, Форт Трамп мы ўсё яшчэ не пабудавалі, ось, але ўсё ж такі гэта выразны сігнал, што у нас тут вось ёсць найлепшы страхавы поліс у свеце. Калі што. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELK у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELK можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні ў універсітэт і на працы. Код «Зроблена» 10 дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Добра, давай пераходзіць да наступнага. Што, ну вось, мы ўзгадалі, што як яно было, што прагназавалі, што не прагназавалі, які быў стан. Давай цяпер верыфікаваць рэальнасцю, што сапраўды адбылося, а што не. І пачнем з партай. Можам, напэўна, перад тым, як перайсці да галоўных і ўжо абмяркоўваць дэтальна, што там з кааліцыяй, што з пісам,
пра маленькія. Ці сапраўды, вось не ведаю, Гжэгаш Браўн падавалася, што ён будзе расці далей. Там з левымі было незразумела. Ці яно так і сталася? Прыкладна сталася так, як ўсё і прагназавалася. Левыя стабільна, у них стабільна ўсё так сабе. Ось, скажем так. Ось, але стабільна, не падае. Ось яны маюць гэтыя свае 6-7%. У Сэм яны дакладна патрапяць. Я не веру ў тыя даследаванні, якія паказваюць, што левыя не патрапяць у Сэм пасля наступных выбараў. Ось, канечне, там ёсць розныя канфедэрацыі, зараз мы яшчэ пра гэта пагутарым. Вось. Што тычыцца Польшчы 2050, такая партыя ўжо, можна сказаць, не існуе. Вось яны ж падзяліліся, вось як я нагадаю, на цэнтрум і выразісты цэнтрум. Вось. І, скажем так, нейкай самастойнасці палітычнай два вось гэтыя ашмёткі пасля партыі Шымона Галоўні не маюць. Ось. Дакладна трэба будзе да кагосьці далучацца. Ось. Частка, напэўна, пойдзе, і вялікая частка пры гэтым у грамадзянскую кааліцыю. Магчыма, нехта нешта спрабуе зрабіць ці то з ПСЛ-ем, ось, далучыцца, дапісацца да ПСЛ-у, ці нават да партыі разам. Ось ёсць такія чуткі. Бо там некаторым людзям фактычна ідэалагічна даволі блізка да Андрыяна Зандберга. Калі гаворка пра канфедэрацыю, нармальную канфедэрацыю Славоміра Мэнсана і Кшыштафа Босака, ось, то у іх таксама стабільна. Ось, у іх не расце і не падае. Ось, яны прыкладна топчуцца на месцы. Пры гэтым гэта можна лічыць таксама поспехам, бо ўсё ж такі мы праходзім мы ўжо прайшлі праз сярэдзіну кадэнцыі гэтага Сейму, і ў іх атрымліваецца гэта зрабіць. Канечне, у іх нарастаюць рызыкі пэўных там цёрак паміж сабой, бо гэта партыя, якая складаецца з двух партый. Ось, але я таксама прагназаваў гэта год таму, што і нават яшчэ і да прэзідэнцкіх выбараў, што ў доўгай перспектыве такая партыя з двумя маладымі лідарамі існаваць не можа. Ось, бо гэта як паўкі ў слоіку. Яны будуць грызціся паміж сабой, і гэта ўжо паволі адбываецца. Ось, нядаўнішні канфлікт, дзе Славомір Мэнсан дазволіў сабе вельмі дрэннае, дарэчы, выказванне пра шэфа генштабу польскага, ось, назваўшы яго там ненармальным чалавекам, ось, і атрымаў крытыку з усіх бакоў. Ось, абсалютна ўсіх. І нават ад свайго кампана па канфедэрацыі ад Кшыштафа Босака. І тут я абсолютна згодны быў з усімі людзьмі, які крытыкавалі Славоміра Мэнсана, бо палітыка палітыкай, але рукі геть ад польскага мундура. Ось, мурам за польскім мундурам. Ось, крытыкаваць дзейных вайскоўцаў гэта не тое, каб вельмі добра. Я разумею, ось, я бачу твою усмешку, ось, і я разумею, што ты хочаш сказаць, што пэўнае зерне рацыянальнасці ў словах Славоміра Мэнсана таксама было, ось, але пры гэтым называць начальніка генштабу ненармальным, гэта ненармальна. Вось. Слухай, я базово згодны. Хочу тут просто вставіць ремарку. Я глядзеў інтэрв'ю, мне падаецца, ці гэта было на Польсаце, ці на канале Зеро, Кшыштафа Босака. Яго якраз запытвалі, што чаму такая вострая рыторыка. І ён зрабіў даволі слушную заўвагу, што агулам Славомір Мэнсан кажа пра праблему ў польскім войску, пра снаряды, пра дроны і гэтак далей, больш за год дакладна, можа нават 2. І што ўсе звярнулі ўвагу... Асабліва востра гэта адчулася у верасні, калі быў залёт 19 дронаў. Так. Але усе звярнулі ўвагу толькі калі ён абразіў генерала. Абражаць 100% дрэнна. Асабліва генерала прыфрантавой начальніка ўсіх генералаў прыфрантавой краіны. Каго заўгодна абражаць аднолькава дрэнна. Я б тут не выружняў. І праблема то, што ўсе звярнулі ўвагу на гэта толькі калі Славомір Мэнсан сказаў так. І гэта таксама нешта кажа пра нас усіх. Пакінем так без дэталяў нейкіх. Дарэчы, так, можна запытаць, дарэчы, дразвенькія нашыя гледачы і глядачкі. Напішыце, калі ласка, што вы думаеце? Бо фактычна у словах Славоміра Мэнсана пра тое, што збіваць дроны з картонкі і сіняй ізаленты снарадамі, ракетамі, якія каштуюць дзесяткі мільёнаў, нерацыянальна, і гэта факт. Пры гэтым ён не дадаў другую частку, якая ў гэтым вельмі важная, і ён яе не дадасць.
пра свае палітычныя погляды, што трэба вучыцца ад украінцаў. Як яны гэта робяць, бо гэта найлепшая армія ў свеце ў дадзены момант па баявой сваёй падрыхтоўцы. І гэта найлепшая армія, якая мае найлепшы досвед працы з дронамі. Як у абароне, так і ў наступе. Так, тому напишіть, калі ласка, ці ви згодні са словами Міра Менсона, і як на вашу думку, ці варта йому було скористатися, скажімо так, образами уже, каб звернути увагу на гэтую праблему. Дзякуй. Слухай, давай вяртацца да партый, Мгм. то бок з меншымі зразумела. Давай Есть пераходзіць Гжегош Браун. Я яшчэ не сказаў там пра Гжегожа Давай. Брауна, так, бо Гжегош Браун фактычна пачаў вельмі хутка расці. Да яго пачаўся отток электарату ад права і справядлівасці. Пік прыйшоўся прыкладна на канец 25-го года, пачатак года 26-го. Мы ўжо ў студзені рабілі такі падрабязны разбор на нашай сустрэчы, афлайн сустрэчы з гледачамі і глядачкамі, дзе мы абмяркоўвалі партыю Гжегожа Брауна. Я казаў на той момант, што з аналізу вынікае, што ў яго павінны перастаць расці, і што ўжо прайшоў той пераломны момант. І фактычна так яно выглядае. У яго ягоная падтрымка крыху знізілася, і ў дадзены момант знаходзіцца прыкладна на адным узроўні, каля там 7%. Я не думаю, што ён можа здабыць нашмат больш, хутчэй за ўсё, прыкладна так яно будзе найбліжэйшым часам. І нават пры пэўных дзеяннях ягоных галоўных канкурэнтаў, яго гэтая падтрымка можа нават і падаць. Окей, хутка выбары ў Сейм. І давай пераходзіць да галоўных нашых этих людзей на рынгу. То бок ёсць кааліцыя, ёсць ПіС. І давай пачнем з правых партый, бо тут самае цікавае быццам адбываецца. Што зараз, што будзе далей, як на гэта ўсё ўплывае наўродскі? Так, дакладна, найцікавейшая барацьба нас чакае з правага флангу палітычнай сцэны. Увесь год мы пра гэта казалі, і яно будзе так далей. Нішто не ўказвае на тое, што тут накал барацьбы зменшыцца. Хутчэй наадварот. Бо ўсё ж такі ў права і справядлівасці упалі натаванні, так, упала падтрымка, ад іх уцяклі выбаршчыкі да канфедэрацыі, перадусім Гжегожа Брауна, і крыху таксама да Менсона і Кшыштафа Босака. Яны спрабавалі ратавацца чарнікам, не зусім атрымалася, хутчэй зусім не атрымалася. Бо эфект чарніка, ён нават калі ёсць, то ён зусім не той бок, на які разлічваў Ярослаў Качынскі. Дарэчы, інсайты з размоваў журналістаў, якія працуюць з палітыкамі, вельмі блізкімі да гэтага такога блізкага кола Ярослава Качынскага, кажуць, што яны ўжо так крыху журналістам без камеры кажуць, што трэба было б змяніць, здаецца, гэтага кандыдата, бо ён робіць горш. Так яно ўсё выглядае, не вывозіць. Усё ж такі Przemysław Czarnek сваёй гэтай рыторыкай, такой ужо ультра зусім не згоднай з нічым абсалютна, так ён пачаў шкодзіць таксама і ўласнай партіі. Што тычыцца да перспектывы на бліжэйшыя выбары, канешне ж, усе глядзяць на пытанні, і згодна з тым, што можна сказаць на адзін момант, у правых палітычных партый будзе лёгкі бонус на наступных парламенцкіх выбарах. Абсалютна нельга сказаць, што дакладна паўстане правая кааліцыя, бо ім яшчэ трэба дамовіцца паміж сабой. Партыя Канфедэрацыя, у сэнсе нармальная, яна давала шмат разоў паняць, зразумець, бачыце, што яна хоча сабе сілавыя ведомства. Перадусім міністэрства ўнутраных спраў, напрыклад. А калі яны ж пачнуць размаўляць пра міністэрства справядлівасці, то іх проста выкінуць з сядзібы права і справядлівасці. Бо Ярослаў Качынскі ніколі не аддасць такія міністэрствы. То бок, нават калі яны паміж сабой дамовяцца, то ім будзе вельмі цяжка суіснаваць разам у адным урадзе. Там дакладна будуць напружанасці, дакладна будуць канфлікты. На ўсё гэта можа паўплываць, у сваю чаргу, Караль Наўродскі.
Караль Наўроцкі гэта чалавек, які вось ён стаўся ўжо палітычнай зоркай. Ён прэтэндуе на званне абсалютнейшага лідара на правым баку палітычнай сцэны. І ён дакладна хацеў бы стацца патронам. Вось я ўпэўнены, што ў ягонай галаве дакладна такая думка з'яўлялася шмат разоў. Быў некалі такі праект, такая ідэя, вось інтэлектуальная ідэя Анджэя Дуда, кааліцыя польскіх спраў. Вось, якая на той момант, гэта было ўжо 10 гадоў таму, павінна была вось аб'яднаць такія правакансерватыўныя партыі, тое ж права і справядлівасць, ПСЛ, дарэчы, ось сюды яны залічвалі. Ось, і Караль Наўроцкі дакладна хацеў бы вось стацца такім патронам. Ось, дарэчы, усе ягоныя дзеянні апошняга года і вось нават тое, што ён павоўваў, так стварыў Канстытуцыйны савет, які павінен заняцца напісаннем новай канстытуцыі. Вось, і нават ягоныя дзеянні такія, як спроба правесці рэферэндум, які Сенат яму адмовіў, канешне ж, вось, бо Сенат павінен у гэтым выпадку даць згоду. Яны ўсе паказваюць на тое, што ён хоча вось па сваім крылом аб'яднаць усе галоўныя правыя палітычныя сілы ў Польшчы. Вось, і на ягоную думку, ён у ягонай мары, здаецца, ён бы хацеў быць вось такім правым прэзідэнтам з узмоцненай улады, аніжэлі цяпер, вось, і пры гэтым яшчэ кантраляваць пад сабой правы ўрад, які будзе выконваць ягоныя ідэі і ягоныя распараджэнні. Вось, ці атрымаюцца ў яго гэта, гэта, скажам так, пытанне вельмі складанае. Вось, паглядзім. На дадзены момант шансы ўсё ж такі так вельмі лёгкі перахіл на правы бок. Окей, давай тады перайдзем да кааліцыі, бо пасля выбараў, пасля паразы Часкоўскага падавалася, што ўсё. Можна хоць вешаць ужо піджакі на цвік і ўсё, і сыходзіць з палітыкі. Але росне, як бы рэйтынгі растуць. Так, дакладна, кааліцыя трымаецца на першым месцы, але гэта такое, ведаеш, вось, гэта кааліцыя на дадзены момант вельмі моцна пагражае той сцэнарый, які здарыўся з правам і справядлівасцю ў 2023 годзе. Але гэта на дадзены момант, бо да выбараў усё ж такі яшчэ ёсць крыху больш за год. Вось, але так, кааліцыя трымаецца стабільна вельмі на першым месцы. Чаму так здарылася ўвогуле? На той момант, год таму, нішто не паказвала, што так яно будзе. Але ўсё ж такі тут ёсць эфект Караля Наўроцкага, бо Караль Наўроцкі тым, што ён значна больш радыкальны па сваіх поглядах, аніжэлі Анджэй Дуда, у яго атрымалася аб'яднаць вось гэты ліберальны электарат вакол уласнага сцяга. Вось, і людзі звычайна па сваёй псіхалогіі інтуіцыйна падтрымліваюць мацнейшых. Вось. І шмат электарату, які расчараваўся, напрыклад, у трэцім шляху, які ўжо даўно не існуе, Польшча 2050, гэта такія сіроты, якія засталіся вось без партыі маткі. Вось. І гэтыя людзі вельмі часта інтуіцыйна проста ідуць, вось падтрымліваюць, што хай ужо будзе гэта Туск, бо яны ў ім бачаць адзінага чалавека, які можа паўстрымаць Караля Наўроцкага, тым больш Жэдажа Браўна, напрыклад, вось, які для іх з'яўляецца ўвогуле ўжо проста такім вось сімвалам фашызму і гэтак далей нейкага, так? Вось, таму гэта, скажам так, вось з перспектывы таго, што адбывалася цягам гэтага года, гэта ўсё даволі лагічна. Але у кааліцыі ёсць адзін проста велізарнейшая праблема — крызіс іхніх кааліцыянтаў. Вось. Асабліва, калі гаворка пра ПСЛ, вось, і ашмёткі Польшчы 2050. Вось гэта тыя партыі, якія ўвесь час сядзяць пад выбарчым парогам у пытаннях. Выбарчы парог, нагадаю, складае 5%, так? Вось. І існуе вялікая верагоднасць, што там 6-7% галасоў могуць быць проста змарнаванымі. І ва ўсіх палітыкаў сённяшняй кіруючай кааліцыі дакладна круціцца ўвесь час у галаве пытанне: што рабіць? Вось, што рабіць, каб гэтыя галасы не змарнаваліся? Вось, і перадусім усе будуць глядзець на тое, што будзе рабіць ПСЛ. Бо ПСЛ павінен знайсці вось гэтага жуўвя, так, чарапаху, на спіне якой яны заедуць у Сейм. Вось, варыянты ёсць розныя. Ці то, напрыклад, стартаваць двумя блокамі на наступных парламенцкіх выбарах. Блок, скажам так, цэнтрова-кансерватыўны, дзе магла бы быць, напрыклад, грамадзянская кааліцыя і ПСЛ,
і блок левы, дзе была б, напрыклад, новая левіца, партія разам. Я упэўнены, што яны паміж сабой ўсё ж таки дамовяцца. Вось, каб стартаваць разам, а пасля ўжо ўсімі падзяліцца ізноўку, не? Нават кажуць пра тое, што Йоанна Сенышын, цэсажова імператрыца, вось, з мінулых прэзідэнцкіх выбараў таксама можа да іх далучыцца. Вось. А таксама ў ПСЛ ёсць яшчэ і іншыя крыху варыянты, як, напрыклад, спрабаваць аб'яднацца з нейкай часткай, напрыклад, вось, людзей з Польшчы 2050 і задаць сюды, напрыклад, ёсць такая структура, якая не знаходзіцца ў Сейме, беспартыйні саможандоўцы. Вось. Марек Вох, калі ты памятаеш, быў такі кандыдат у прэзідэнты, кандыдат сантэхнік, ось, я памятаю, такі спецыфічны даволі чалавек. Вось. Але яны на розных выбарах, там лакальных ці парламенцкіх, здабывалі некалькі адсоткаў, і разам яны маглі б спрабаваць гэты парог пераадолець. Ось. Слухай, ну яшчэ можна заўсёды аб'яднацца з Матэўшам Маравецкім, які Ці, верагодна напрыклад, ёсць такая так, магчымасць. ці, напрыклад, вось ты вельмі добра ўзгадаў, Другі спіс. так, Матэўш Маравецкі — гэта той чалавек, які можа стацца ўвогуле чорным канём, такім чорным лебедзем, чорным канём, усім чым заўгодна, вось, на наступных выбарах, бо тэктанічныя працэсы у польскай палітыцы пачнуцца пасля гэтага лета. Вось. Мы з вамі знаходзімся, канешне, ў рэжыме прэ-кампаніі, якая насамрэч трывае ўжо год. Вось, хутка пачнецца лета. Вось, у польскай палітыцы гэта традыцыйна так званы сезон огурковы, вось, калі ў палітыцы даволі ціха і спакойна. Вось, але пасля лета пачнуцца ўжо пэўныя рухі і пэўны двіж. Вось. Вельмі цікава будзе сачыць за тым, што будзе адбывацца ў праве і справядлівасці, бо той нібыта перамір'е, якое там ёсць, вось гэтыя фотачкі пры частках з крэмам, вось, і фісташкамі з Przemysławem Czarnkiem і Ярославам Качынскім, якія павінны нібыта паказаць, што яны вось пагадзіліся, і ў іх ужо проста любоў маркоў, і вось ніколі яны больш не будуць сварыцца. Не веру, як казаў вялікі рэжысёр Станіслаўскі, не веру нічому. Вось, я абсалютнейше прытрымуюся свайго меркавання, што Ярослав Качынскі з Матэўшам Маравецкім і Przemysławem Czarnкам знаходзяцца на калізійным курсе. Вось, і яны, як той Титанік з айсбергам, вось, яны раней ці пазней дакладна ілбамі сутыкнуцца. Вось, і Ярослав Качынскі дакладна не выбачыць таго, што адбылося, а Przemysław Czarnek дакладна не хоча мець такога суперніка, які ў кожны момант можа зрабіць яму, скажем так, пераварот у партыі. Ось, таму недзе напрыканцы гэтага года, ось, а на пачатку наступнага ўжо дакладна, калі будуць фармавацца выбарчыя спісы па выбарах у наступны Сейм, пачнецца ўжо такая гарачая форма вайны. Ось. І калі фактычна Матэўш Маравецкі аддзеліцца ад права і справядлівасці, ось, ну, гэта ўжо такі, скажем так, на дадзены момант гэта такая фантасмагарычная, нават не прагноз, ось, а фантазія. Ось, я абсалютнейше не выключаў бы нават, калі б здавалася так, што будзе нейкае аб'яднанне, скажем так, такое цэнтрова-правае, цэнтра-правае грамадзянскай кааліцыі Матэўша Маравецкага, ПСЛ і, не паверыш, часткі канфедэрацыі. Вось. Окей. Апошні сказ, ось, нават тое, як паводзіць сябе Дональд Туск, ось, ягоная антыміграцыйная рыторыка, ось, гэта вельмі падазрона выглядае і можа, скажем так, быць такім фундаментам пад будучыя нейкія размовы. Прынамсі, з часткай канфедэрацыі Славаміра Мэнсена. Вось давай на заканчэнне. Самая верагодная кааліцыя ўсё ж такі па выніках выбараў і самая фантастычная, але ўсё ж такі верагодная. Самае верагоднае па выніках выбараў гэта ўсё ж такі нейкая форма правай кааліцыі. Ось, што можа быць не з Гжэгаджам Браўнам, напрыклад, але, напрыклад, ПСЛ далучаць да сябе, бо ўсё ж такі ПСЛ гэта кансерватары. Вось, бо Гжэгаж Браўна, ад Гжэгажа Браўна заўсёды можна высягнуць некалькіх чалавек, напрыклад. Вось, калі ён увядзе ў Сейм 40, напрыклад, дэпутатаў, так? Бок, умоўна ты кажаш, што гэта будзе кааліцыя ПіС, канфедэрацыя Мэнсена і Босана і ПСЛ. І ПСЛ, напрыклад. Вось. Цалкам верагодна, але гэта ўсё будзе залежаць дакладна ад дакладных лічбаў, так? Гэта зразумела. Таксама нельга выключаць, што будзе нешта на базе, напрыклад, грамадзянскай кааліцыі, канфедэрацыі і нейкіх там таксама іншых фармаванняў. Вось. І ёсць таксама яшчэ адзін варыянт.
гэта ўрад меншасці. Вот. Вось урад меншасці, які будзе, напрыклад, складацца, напрыклад, вось з, скажем так, правай справядлівасці і часткі канфедэрацыі, а ў галасаваннях па вотуму даверу будзе падтрымлівацца нейкімі там часткай дэпутатаў з іншых груп. Вось такі ўрад будзе неўстойлівы і хутчэй за ўсё не падтрымаўся бы усю кадэнцыю. Вось, але такі сцэнар таксама існуе. Добра. Гэта быў такі выніковы выпуск за першы год пасля выбараў. І год перад выбарамі. І перад выбарам, і перад. Таму давайте сачыць далей за польскай палітыкай, што тут адбываецца за жыццём у Польшчы. З усім гэтым мы гатовыя і хочам сачыць разам з вамі, таму падпісвайцеся, цісніце падабайкі і будзем. І падтрымлівайце нас праз Buy Me a Coffee і Patreon. І да сустрэчы ў наступных выпусках. Дзякуй, што былі сёння з намі, і да сустрэчы.